святочныя мерапрыемствы ў Брэсце ў апошнія гады не абыходзяцца без юнага артыста Глеба Стасюка. Занадта трапятліва яго любіць публіка. Такі глыбокі голас, як у Глеба, рэдкасць і прыродны дар, а яшчэ цярплівасць і супольная праца вучня і настаўніка. Пришел обычный мальчик, было ему 5 лет. Плохо выговаривал слова. Я еще так посмотрела, думаю, ну, наверное, возьму его в группку какую-то. У меня там были мальчишки. И тут мы стали распеваться. Я понимаю, что какие-то нотки у него не такие, как у всех. Пару занятий, и, ну, мы, конечно же, ему было 5 лет, мы пели какие-то там детские песенки из мультфильмов. И прошло пару занятий, он говорит, вы знаете, а я хочу что-то военное попробовать. Я говорю, а что? Он говорит, ну вот я знаю такую песню, и все, той весне, я думаю. Ну, у меня такое поют в 4-м, в 5 классе. Ну, говорю, давай попробуем. Такая адважная заявка стала кропкай адліку сцэнічнай творчасці юнага артыста. У яго рэпертуары за 3 гады работы над вакалам, толькі сур'ёзныя, складаныя кампазіцыі куміраў. Менавіта з імі Глеб Стасюк спрабаваў сябе ў конкурсах і фестывалях і быў высока ацэнены знакамітымі выканаўцамі Беларусі і замежжа. На кого бы ты хотел быть похож? На Маршала и на Меладзе. Хорошо. А еще какие, может быть, тебе нравятся исполнители? Ну, еще мне нравится Магомаев. На рэспубліканскі конкурс да эфіру гатовы, які адбудзецца ў лічаныя дні ў сталіцы, Глеб і яго настаўніца падрыхтавалі вельмі сур'ёзную музычную праграму. Канкурэнцыя вялікая, юныя выканаўцы з усёй краіны, якія прайшлі строгі адбор. Не улетай, не улетай, еще немного покружи, и в свой чудесный дивный край ты мне дорогу покажи. Глеб Стасюк прызнаўся, у бліжэйшай перспектыве удзел у нашумелым шоу «Голас дзеці». І гледзячы на яго настрой і запал, а займаецца, дарэчы, артыст па некалькі гадзін у дзень, можна думаць, нават такія амбіцыйныя планы ўвасобяцца ў жыццё. Софія Бережная, Алексей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».